топ-фільмаў для ідэальнага спаткання. О, просто такі вайб отведеться, типа, госпожа крыху. Распавядаю, што ўключыць хлопцу, альбо дзяўчыне, альбо вашаму аб'екту, суб'екту жадання, каб дакладна ўсё атрымалася. А першы фільм у нас забаўныя гульні ад Ханеке. Можаце адразу перагледзець абедзве версіі розных часін, каб перавыкінацца ў свядомасці і больш ніколі не глядзець адзін на аднаго. Далей у нас ідзе галава Гумка Лінча. Калі чалавек з вамі даглядзіць да канца любы фільм з гэтай падборкі, смела можаце цягнуць яго, рэгістраваць шлюб. Лінча жара аматарам постмадэрнісцкай іроніі. Пасля прагляду, верагодна, вы знікнеце ў чырвоных фіранках. Ну і напаследак паглядзіце крывадушнага каханка Франсуа Азона і скажыце, што ўнутры вас таксама жыве двайнік, і ўсё благое, што вы робіце па яго віне. Усім піс. Я уже так типа разговорилась.